Паўстанне Каліноўскага 1863 па 1864 году. Пасля раздзелу Рэчы Паспалітай 1795 году паміж Расіяй, Аўстрыяй і Прусіяй, расійскі кавалак ператварыўся ў царства польскае і паўночна-заходні край. На землях гэтых рэгіёнаў адбылося лістападаўскае паўстанне ў 1830 году, які быў моцна разгромлены расейцамі. Толькі праз 3 дзесяцігоддзі адбылося чарговае паўстанне – паўстанне Кастуся Каліноўскага. Перад пачаткам паўстання існавала ўжо дзве палітычныя групоўкі – белыя і чырвоныя. Белыя складаліся з заможнай шляхты былой Рэчы Паспалітай і інтэлігенцыі, якія імкнуліся атрымаць незалежнасць ад Расіі з дапамогай замежных дзяржаў. Чырвоныя, зрэшты, складаліся з сялян, рамеснікаў, беззямельнай шляхты, студэнтаў і афіцэраў. У адрозненне ад белых, чырвоныя змагаліся за раўнапраўе і зямельныя рэформы. Але разам яны змагаліся за незалежнасць ад Расіі. У восень 1861 году была створана камітэт руху, якая ператварылася ў літоўскі правінцыйны камітэт у 1862 году. Камітэт быў началіст Кастуся Каліноўскага. У Варшаве ў сакавіку 1862 году чырвоныя стварылі Цэнтральны нацыянальны камітэт, і літоўскі камітэт увайшоў у склад Цэнтральнага камітэта. Каліноўскі быў адным з кіраўнікоў чырвоных, ён меў вялікі ўплыў на ўвесь рух. Ён таксама пачаў друкаваць першую газету на беларускай мове пад назвай «Мужыцкая праўда». Такім чынам, ён змог узбадзёрыць сялян да паўстання. Паўстанне афіцыйна пачалося ў 22 студзеня 1803 году, але паўстанне ў Беларусі пачалося ў 13 лютага ў лідскім павеце Гарадзеншчыны, дзе знаходзіўся сам Каліноўскі. Літоўскі камандзір Людвік Нарбут кіраваў паўстанцаў у горадзе Ліда і там пачаў бой супраць расейцаў у 9 сакавіка 1863 году. Паўстанцы складаліся з шляхты, студэнтаў і сялян. Яны сустрэліся з данскімі казакамі Расіі, якіх было 100. 29 сакавіка адбылося другая бітва, дзе ноччу паўстанцы разабралі мост праз раку Котру ў вёскі Бершты. Самыя найвялікшыя бітвы паміж паўстанцамі і расейцамі былі ў горадзе Горкі. У красавіка 1863 году паўстанцы рухаліся каля Горкі. Іх было амаль 200 чалавек пад камандаваннем Рамуальда Траўгута. Расейцы, даведаўшыся пра гэта, пачалі рухацца да іх. 17 траўня 1863 году Траўгут асадзіў горад і знішчыў дэталь расейскіх жаўнераў і казакоў. Расейцам прыйшлося адступіць, страціўшы 70 чалавек. У 21 траўня паўстанцы зноў адкрылі агонь расейцам, і расейцы адступілі з горкаў. Паўстанцы зноў перамаглі, але яны ўсё роўна павінны былі перанесці свой лагер глыбей у лес. Нарэшце, 25 траўня паўстанцы акружылі расейскіх жаўнераў. Пасля 3-гадзіннага бою расейцы забілі 3 паўстанцаў і паранілі яшчэ 10. І Траўгут і частка яго паўстанцаў разышліся. Параза паўстанцам, але паўстанне працягвалася. У траўні 1863 году лагер паўстанцаў пад камандаваннем Александра Лянкевіча знаходзіўся ў лесе пад Брэстам. Лагерам інспектаваў сам Кастусь Каліноўскі.
Расійскія жаўнеры агульнай колькасцю каля 700 чалавек на чале з падпалкоўнікам Булгарыным пакінулі горад Слонім. 3 чэрвеня 1863 году расейцы адкрылі агонь за лагерам. Затым першая рота расійскіх жаўнераў пачала наступаць з правага боку дарогі. Бітва ішла 2 гадзіны на ўзлеску. У выніку тую бітву перамаглі паўстанцы, бо першай роце прыйшлося ісці ў рэзерв. Расейцы імкнуліся дабрацца да шляху, які злучае дарогу з лагерам, але расейцам гэта не ўдалося. Адзінае, што яны маглі, гэта прасунуцца да лагера ў некалькіх месцах. І нават тады іх атакавалі касінеры. Пад восень у іншых бітвах паўстання перамаглі расейцы, і паўстанцаў стала ўсё менш і менш, бо шмат з іх уцяклі за мяжу. Расейцы у адказ на паўстанне распачалі жорсткія рэпрэсіі і расстрэлы паўстанцаў і тых, хто іх падтрымліваў. Генерал-губернатар паўночна-заходняга краю Міхаіл Мурав'ёў пакарыў смерцю 128 паўстанцаў і саслаў тысячы людзей на катаргу. За яго жорсткую палітыку Мурав'ёў увайшоў у гісторыю пад клічкай Мурав'ёў-вешальнік. Ва ўрадзе паўстанцкага камітэта засталося амаль ніхто замест Каліноўскага. Ён планаваў працягваць паўстанне з новымі сіламі вясной 1864 году. Але яго арыштавалі і пакарылі смерцю ўжо ў 22 сакавіка 1864 году.